Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. В ефірі новини «Час місцевий», у студії Сергій Пахомов і головне сьогодні. Попрацювали дружно. Жихари Молодеченского района приняли активный удел у республиканском субботнику 20 красовика. Бяспека дзяцей, адказнасць дарослых. У рамках районнага бацькоўскага сходу прадстаўнікі райвыканкама, устаноў адукацыі, бацькоўскіх камітэтаў абмяркоўвалі пытанне бяспечных паводзін школьнікаў. У праваслаўных пачаўся перадвелікодны тыдзень. Гэтыя дні рыхтуюць вернікаў да свята Пасхі. Попрацавалі дружно. Жыхары Молодеченского района приняли активный удел у республиканским субботнику 20 красовика. Одни проводили гэты день на працоўных месцах, іншыя абуладкоўвалі тэрыторыі населенных пунктаў і месцы воінскіх пахаванняў, удзельнічалі ў закладцы новых насаджэнняў. Мемориальный комплекс загинувшим воинам и ахвярам Другой сусветной войны по улице Дроздовича – знаковое место для молодеченцев. Між іншым, 7 год тому ремонт обелиска и абуладкаванне прилегаючай территории были зроблены на сродкі, выручаныя менавіта падчас суботніка. А 20 красавіка бягучага года тут працавалі прадстаўнікі камунальніка, Молодеченской школы мастацтваў, райкама БРСМ, управлення па працы, занятасці, сацыяльнай абароне, райвыканкама. Усяго каля 60 чалавек. Не засталіся ў баку і дэпутаты ўсіх узроўняў. Сегодня я участвую в субботнике республиканском, но хочется сказать, что это не какая-то вот обязанность, а это все-таки свой посыл и, наверное, долг. Вчера, присутствуя на послании президента к белорусскому народу и национальному собранию, было красной чертой, прошла тема победы белорусского народа в Великой Отечественной войне и юбилейная дата. И поэтому, наверное, долг каждого человека принять участие в наведении порядка на захоронениях, на памятниках, которые установлены в честь победы белорусского народа над фашистскими захватчиками. И, наверное, это очень важно, потому что с каждым днем наших ветеранов становится все меньше и меньше. И ту память, которую мы пронесем еще на долгие годы, она как раз и заключается вот в таких хороших, благих делах, которые мы выполняем. Частка работнікаў дзіцячай школы мастацтва суботнік праводзіла ў музычных класах, другая частка ля абеліска. А перад гэтым выкладчыкі выязджалі на дапамогу сельчанам, збіралі з палеткаў камяні. Ва ўсіх суботніках прымаюць самы актыўны ўдзел. Мы працавалі на сваёй тэрыторыі. У нас ёсць асабісты двор нашай школы, дзе мы наводзілі таксама парадак. Вялікая тэрыторыя, як бы у нас унутры школы, ёсць падвальнае памяшканне, дзе мы таксама наводзілі парадак. Все прадыдучыя мылі вокны, рыхтавалі свае навучальныя класы да заняткаў з дзеткамі. А сёння дружнай сям'ёй, такі нас больш чым 30 чалавек, прыйшлі, каб навесці парадак вось каля брацкай магілы. Хутка лета, а значыць, не за гарамі і новы аздараўленчы сезон для школьнікаў у лагерах розных тыпаў. У Івалзе першыя падрыхтоўчыя работы да прыёму дзяцей праводзілі работнікі ўправлення па адукацыі райвыканкама і самой установы. Другі этап – замена вокнаў на 3-м паверсе спальнага корпуса, устаноўка новай мэблі. Летнія заезды дзяцей адбываюцца традыцыйна ў пачатку чэрвеня, і да гэтага часу усе рамонтныя работы і абуладкаванне тэрыторыі павінны быць завершаны. Сегодня у нас запланирован перечень работ, такие как наведение порядка на территории, это и подгребсти надо, и подмести дорожки, подкрасить какие-то надворные оборудования, элементы, высадить кустарниковые растения. Маладзечанцы падчас 3 суботнікаў працавалі на самых розных аб'ектах і участках, і горад на працягу красавіка набываў свежы выгляд. У хуткім часе работнікі зелянгаса абуладкуюць клумбы, высадзяць кветкі і дэкаратыўныя кустарнікі. Навядзенне парадку на зямлі – гэта тая работа, якая не спыняецца круглы год. Сделано очень много. Благоустроены территории вокруг предприятий, учреждений, благоустроены территории парков, скверов. И, конечно, хочется всех еще раз призвать к тому, что поддерживайте порядок не только во время субботника, но и постоянно, чтобы наш славный город всегда был зеленым, красочным и чистым. Выручаныя сродкі, заробленыя ў дзень правядзення суботніка ў аб'ёмах, вызначаных работнікамі добраахвотна, будуць накіраваны на падрыхтоўку дзіцячых лагераў да летняга сезону, рамонт і рэканструкцыю помнікаў і месцаў воінскіх пахаванняў, добраўпарадкаванне населеных пунктаў. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ.
Прымалі актыўны ўдзел у веснавым суботніку і супрацоўнікі ўпраўлення следчага камітэта Рэспублікі Беларусь па Мінскай вобласці. Следчыя са сваімі сем'ямі пастараліся ўнесці свой клад у агульную добрую справу. Адныя наводзілі парадак у сваіх кабінетах, мылі вокны ў памяшканнях, прыбіралі прылеглую тэрыторыю. Іншыя, узброіўшыся неабходным інвентаром, выйшлі ў двары, скверы і паркі райцэнтраў пафарбаваць бардзюры, высадзіць кветкі, хмызнякі і пабяліць дрэвы, каб на сваім прыкладзе паказаць падрастаючаму пакаленню, што значыць любіць свой горад, малую радзіму. Вялікую увагу надалі таксама добраўпарадкаванню памятных месцаў, звязаных з ваеннай гісторыяй, памяццю аб гераічных падзеях. Следчыя Маладзечынскага раённага аддзела следчага камітэта арганізавалі працу па навядзенню парадку на тэрыторыі каля стэлы на месцы масавага знішчэння мірных жыхароў, паведаміў МКТБ афіцыйны прадстаўнік управлення следчага камітэта па Мінскай вобласці Тацяна Беланог. Бяспека дзяцей, адказнасць дарослых. На базе закрытага акцыянернага таварыства «Рэмбыттэхніка» і сярэдняй школы нумар 14 у рамках 12-го абласнога бацькоўскага сходу прадстаўнікі райвыканкама, устаноў адукацыі, бацькоўскіх камітэтаў, пракуратуры, розных службаў і структур абмяркоўвалі пытанне бяспечных паводзін школьнікаў, арганізацыю іх вольнага часу. Тэму працягне наш корэспандэнт. Летнія канікулы не за гарамі, а гэта значыць, што большасць дзяцей і падлеткаў будуць знаходзіцца пэўны час дома без кантролю дарослых. І вельмі часта менавіта ў гэты перыяд здараецца вялікая колькасць розных надзвычайных сітуацый са школьнікамі ля вадаёмаў і на дарозе, ў кампаніях з сябрамі і нават дома. Многія дзеці яшчэ ў сілу свайго ўзросту і псіхалагічнага развіцця не ўсведамляюць усіх наступстваў сваіх дзеянняў. Тыя ж звычайныя запалкі колькі разоў прыносілі беды ў сем'і з-за дзіцячага свавольства. Во всех случаях я всегда говорю, что причина гибели детей – это недосмотр и халатность родителей в первую очередь. Почему? Потому что гибнут в 90% случаев дети, оставшиеся дома одни. Одни без присмотра. Гибнут вместе с отцом или с матерью и, как показывают дальнейшие экспертизы, находящиеся в состоянии алкогольного опьянения, которые не могут адекватно реагировать на какие-то внешние факторы. Многія з дзяцей і падлеткаў думаюць, што крымінальная адказнасць наступае ў нас з 18 год, але па факту па многіх з артыкулаў з 14-16. Правапарушэнні падлеткі здзяйсняюць самыя розныя, дробныя крацяжы, хуліганствы, злачынствы, у тым ліку ў сетцы інтэрнэт. З нядаўняга часу прыбавілася яшчэ адна праблема – распаўсюджванне наркатычных сумесяў і спайсаў, калі моладзі прапаноўваюць ролю закладчыкаў наркотыка. В сообщении уверяют вас, что это все безопасно, вы получаете сведения через сообщение, где будет закладка, вы должны ее взять, распаковать и делать еще 10 закладок. Заработок, не сильно большой, какой получают люди, которые этим занимаются, но эти люди, как правило, тоже сидят не на территории Беларуси, все осуществляется посредством интернета. Молодые люди по такой схеме могут работать не более месяца. Все это очень быстро выявляется, когда это на территории РБ. Часам жыццё дзяцей у кашмар могуць ператварыць самыя блізкія людзі. Тэма сямейнага насілля сваёй актуальнасці не губляе, гэтак жа, як і прафілактыка дарожна-транспартных здарэнняў. Зразумела, у зводках інспектараў ДАІ фіксуецца парушэнне правіл вадзіцелямі, але нярэдка траўмы атрымліваюць непаўналетнія з-за ўласнай неасцярожнасці. Забылі абазначыць сябе флікерам, гулялі на праезнай частцы дарогі, пайшлі на чырвонае святло. Але адна з самых актуальных праблем рэальнага жыцця – ужыванне наркотыкаў і алкаголю дзецьмі і падлеткамі. Прывыканне да сумнеўных задавальненняў адбываецца ў юнацкім узросце вельмі хутка. Если беда пришла в ваш дом и вы столкнулись с тем, что кто-то из ближайших знакомых, родственников или, не дай бог, в вашей семье из детей начал употреблять, и вы видите это признаки, которые вам кажутся зависимость, опять-таки, ваша функция уникальна, это родительская функция, да, или там родственная функция, ее ни с чем путать не надо, и тоже лучше обратиться к специалисту, чтобы специалист, проведя консультацию, смог ответить на все вопросы и вам, и вашему ребенку. Зразумела, у адны непрыемныя сітуацыі трапляюць школьнікі, у зусім іншыя дзеці да 5-7 год. Цяпер усе мамы перад выпіскай з раддома праходзяць інструктаж па правілах бяспекі сваіх малышоў. Правілы для дарослых усё тыя ж, не пакідаць ні на пару хвілін малышоў без нагляду, нават ва ўласнай кватэры.
Бацькоўскі сход праходзіў у форме дыялогу, і таму прысутныя маглі атрымаць адказы і практычныя парады, што называецца, з першых вуснаў на самыя розныя тэмы. Напрыканцы мерапрыемства бацькам уручылі тэматычныя буклеты і лістоўкі. І ўсе разам прыйшлі да вываду. Штодзённы кантроль за дзецьмі – гэта неабходна і важна. Але першае і самае асноўнае правіла бяспекі школьнікаў – гэта поўны давер паміж усімі членамі сям'і. Алла Маркелова, Алексей Андраеўскі, МКТВ. Праграма сямейнага капіталу будзе падоўжана на новы 5гадовы тэрмін. Адпаведнае даручэнне ўраду даў прэзідэнт 19 красавіка, звяртаючыся з пасланнем да беларускага народа і нацыянальнага сходу. Сямейны капітал стаў адной са знакавых мер доўгатэрміновай падтрымкі шматдзетных сем'яў з 2015 года. Ён прызначаецца ў памеры $10 000 пры нараджэнні, усынаўленні, удачарэнні трэцяга або наступных дзяцей. У 2015 годзе было адкрыта амаль 11 000 дэпазітных рахункаў. Грашовыя сродкі прадастаўляюцца сем'ям для выкарыстання ў Беларусі ў поўным аб'ёме альбо па частках у безнаяўным парадку па адным або некалькіх напрамках: паляпшэнне жыллёвых умоў, атрыманне адукацыі, атрыманне паслуг у сферы сацыяльнага абслугоўвання, аховы здароўя, паведамляе Белта. Згарэла сена. 20 красавіка на нумар 101 паступіла паведамленне аб узгаранні сенасховішча ў вёсцы Дубрава. Калі прыехалі выратавальнікі, будынак сенасховішча гарэў адкрытым полымем. У выніку пажару агнём знішчаны страха пабудовы і каля 4 тонн сена, закураны сцены. Пацярпелых няма. Разглядваемая версія пажару – падпал. Віноўныя асобы устанаўліваюцца. Супрацоўнікі маладзечанскага ГРА-НС нагадваюць аб неабходнасці выканання правіл асабістай і калектыўнай пажарнай бяспекі і пры надзвычайных сітуацыях тэлефанаваць па нумарах 101 ці 112. Агульнарэспубліканскі кірмаш вакансій, прымеркаваны да свята працы, пройдзе 25 красавіка ў 128 гарадах і раёнах краіны, адначасова паведамілі СМІ ў Міністэрстве працы і сацыяльнай абароны. Чакаецца, што мерапрыемства збярэ з 10 да 13 гадзін на розных пляцоўках больш за 2000 наймальнікаў. Будуць прадстаўлены больш за 20 000 вакантных месцаў у вытворчай і будаўнічай сферы, гандлі, сельскай гаспадарцы, аказанні паслуг насельніцтву. Суіскальнікі змогуць прайсці гутаркі з прадстаўнікамі кадравых службаў, будзе арганізавана кансультаванне насельніцтва аб сітуацыі на рынку працы, актуальных вакансіях. Адрасы правядзення кірмашу вакансій у рэгіёнах можна знайсці на партале Дзяржаўнай службы занятасці насельніцтва, а таксама ва ўпраўленнях па працы, занятасці і сацыяльнай абароне. Арганізатарамі выступаюць Мінпрацы і Сацабароны. У праваслаўных пачаўся перадвелікодны тыдзень. Гэтыя дні рыхтуюць вернікаў да свята Пасхі. Успамін здрады Іуды, таемная вячэра, вынас плашчаніцы і чын пахавання. Усе царкоўныя службы напаўняюць душу адмысловымі пачуццямі. Апошні тыдзень строгага паста прысвечаны ўспамінам аб апошніх днях жыцця на зямлі Ісуса Хрыста. Увесь гэты перыяд хрысціяне імкнуцца правесці ў шчырай малітве, наведванні храма, у здзяйсненні добрых спраў і праяве міласэрнасці. Таксама вернікі чакаюць паслання жыватворнага агню ў Іерусаліме, а светлае свято ў Васкрэсення Гасподняга сустрэнуць сёлета 28 красавіка. Гэта ўсе навіны, што мы паспяваем расказаць вам. Адразу пасля кароткай рэкламы прагноз надвор'я. Не пераключайцеся. Усяго добрага і да сустрэчы.